Лукашенко апраўдваецца ў краіне, дзе яму рады далёка не ўсе. Чарговае затрыманне топ-чыноўнікаў, а таксама новыя прыдумкі ўладаў для кантроля медыкаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко паляцеў у Манголію, каб павучыць мясцовых палітыкаў і паскардзіцца на журналістаў. 1 чэрвеня ён ажно на 3 дні адправіўся ў далёкую азіяцкую краіну. І адметна, што за 30 гадоў кіравання гэты яго візіт з'яўляецца першым. У цяперашніх абставінах выбіраць накірункі паездак асабліва не даводзіцца, таму лятае Лукашенко па большай ступені туды, куды клічуць, а клічыць мала хто і мала куды. Ды і ў Манголіі хапала незадаволеных. Напрыклад, былы прэзідэнт краіны Цахіягін Элбегдорж заклікаў цяперашнія ўлады арыштаваць Лукашэнку па прыбыцці ў Манголію, бо гэта, на думку палітыка, стала б сусветнай падзеяй і трыумфам справядлівасці, які б прынёс Манголіі добрую рэпутацыю. Акрамя таго, мангольская апазіцыя спрабавала арганізаваць мітынгі супраць прыезду адыёзнага госця. Тым не менш, Лукашенко паспяхова прызямліўся ў аэрапорце Улан-Батара, дзе яго сустрэлі па пратаколе. На наступны дзень яго павезлі ў музей Чынгісхана. Па сканчэнні экскурсіі каля музея яго чакала міністарка культуры Манголіі, якой тут жа быў зладжаны урок высокай палітыкі. Чыноўніцу, праўда, лукашэнкаўскія перасцярогі толькі насмяшылі. Вообще, многолетний мой опыт работы президентом говорит о том, что вы сейчас переживаете переломный период. Очень важный и опасный период. Вот вам нельзя ошибиться сейчас. Спокойной жизни вам не дадут. Падобна, што Лукашэнку ў прынцыпе не важна, дзе ён і хто перад ім. Зімбабвійскі дыктатар, арабскі шэйх ці мангольская міністарка. Усім пагражаюць міфічныя яны, а любыя выбары, нават самыя дэмакратычныя, гэта вечная праверка на трываласць. У панядзелак Лукашэнку чакала сустрэча з прэзідэнтам Манголіі Ухнагінам Хурэлсухам. Перад гэтым на галоўнай плошчы Улан-Батара затрымалі некалькіх антываенных актывістаў, якія прынеслі украінскія сцягі. Адметна, што перамовы ў фармаце сам-насам праходзілі ў традыцыйнай юрце, а ў шырокім коле Лукашенко хваліў кіраўніцтва азіяцкай краіны за тонкую знешнюю палітыку, скардзіўся на ашалелы свет, які разумее толькі сілу, а пасля прапанаваў сваю дапамогу ў вырашэнні праблем. Мы готовы для вас решить любые проблемы, на которые мы способны и которые вы увидите у нас в Беларуси, как они решаются. Але ж у выніку не абышлося без крыўдаў і 5-хвілінкі прапаганды. Лукашенко пакрыўдзіўся на мангольскіх журналістаў, якія справядліва адзначылі, што Беларусь выступае на баку агрэсара ў вайне супраць Украіны. І гэта Лукашэнку вельмі зачапіла. Настолькі, што ён выступіў з працяглым маналогам, у якім параўнаў Пуціна з Чынгісханам, а таксама доўга апраўдваўся. Маўляў, у мяне і выбару не было, і ўвогуле вінаватыя амерыканцы. І вось усё гэта гучыць можа і смешна, але на самай справе не вельмі. Бо чым далей, тым часцей Лукашенко прагаворвае нейкую зусім дзікую канспіралогію. Вось і цяпер ён расказаў пра чарговы страшны план, у які, падобна, верыць і сам. Американцы хотят утопить Россию в этом противодействии и войне с Украиной. Россия воюет с Украиной, а мы в это время разберемся с Китаем здесь, в одиночку, американцы с Китаем. Вот в чем суть их политики. Таксама Лукашенко не абмінуў сваёй самай галоўнай і самай балючай тэмы. Гэта санкцыі. І з крыўдай згадаў абмежаванні 2020 года, якія Украіна ўвяла супраць яго чыноўнікаў у адказ на фальсіфікацыю выбараў і гвалт сілавікоў. И первыми, кто против нас ввели санкции, была Украина. Наша родная дружеская Украина. Мои корни там зарыты, в этой земле. Праўда, тут нагадаем, што украінскія карані Лукашэнкі гэта чарговая хлусня і выдумка. Мы ўжо падрабязна разбіралі гэты міф у адным з нашых нядаўніх сюжэтаў, спасылку на які вы зможаце знайсці ў апісанні пад гэтым відэа. І хоць Лукашенко неаднаразова называў манголаў найлепшымі сябрамі і братамі беларусаў, было заўважна, як яго курчыла ад таго, што стаўленне да яго персоны ў гэтай краіне аказалася неадназначным. Для яго гэта стала вельмі непрыемным сюрпрызам. Усё ж падчас візітаў у постсавецкую Азію ці Афрыку яго не прапаноўвалі арыштоўваць мясцовыя палітыкі, ды і нязручных пытанняў там таксама не задавалі. А тут прям такі флэш-раяль. З
Стала вядома, што аднаго з кіраўнікоў беларускай чыгункі затрымалі на гіганцкім хабары. Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі паведаміла пра затрыманне першага намесніка начальніка ведомства Пятра Дулуба. Сцвярджаецца, што каля 3 тыдняў таму яго злавілі на хабары. Па непацверджанай інфармацыі падчас обшуку у яго знайшлі каля $1 мільёна і дакументацыю тарыфнай камісіі беларускай чыгункі. Чыгуначнікі паведамляюць, што разам з Дулубам, які цяпер знаходзіцца ў новым СІЗА ў Калядзічах, затрымалі і намесніка гендырэктара дзяржаўнага лагістычнага прадпрыемства БТЛЦ Паўла Лушчая, але ж афіцыйна затрыманне пакуль не каментавалася. У Польшчы затрымалі беларуса, якога падазраюць у падрыхтоўцы дыверсій і працы на расійскія спецслужбы. Імаверна, гэта зяць беларускага дыпламата. Агенцтва ўнутранай бяспекі Польшчы схапіла групу, якую падазраюць у здзяйсненні падпалаў на тэрыторыі краіны, у прыватнасці падпалі аднаго з гандлёвых цэнтраў у Варшаве, які адбыўся на пачатку мая. Як стала вядома, сярод затрыманых апынуўся Мінчук Сцяпан Касцючэнка, па мянушцы паляк, які раней быў слесарам на Амкадоры, а пасля працаваў спецыялістам па продажах у розных кампаніях. Паралельна з гэтым Касцючэнка займаўся змяшанымі адзінаборствамі і удзельнічаў у турнірах, а таксама быў звязаны з фанацкімі групоўкамі, у тым ліку і з расійскімі, якія дзейнічаюць пад куратарствам ФСБ. У біяграфіі Касцючэнкі ёсць крымінальнае мінулае. Яму прысуджалі 3 гады хатняй хіміі за крадзеж мабільнікаў. Цікава таксама, што яго жонка, Кацярына, дачка былога генеральнага консула Беларусі ў Гданьску Сергея Міхневіча. Але ці дае гэта падставы меркаваць, што ён датычны да вярбоўкі зяця, незразумела, як незразумела і тое, ці ўвогуле нехта вербаваў таго Касцючэнку. Усе здагадкі будуюцца толькі на інфармацыі з адкрытых крыніц, якой пакуль няшмат, таму мы працягнем сачыць за гэтай гісторыяй. Апошнім часам беларуская прапаганда цягне ў эфір любы рух і любы чых Лукашэнкі, часам не разумеючы, наколькі камічна гэта ўсё выглядае. Вось і цяпер у вялікім сюжэце БТ з гонарам паказала відэа, дзе Лукашенка катае свайго сабаку на сегвэі. І гэты цырк суправадзілі подпісам «Бацька на адной хвалі з моладдзю». Далей у тым жа сюжэце расказалі пра этажэрку, якую Лукашенка выцягнуў з чужой хаты ў чарнобыльскай зоне. І гэта не жарт. У 17-м годзе ён пабываў у адселенай за аварыі на ЧАЭС вёсцы. Тады ён выцягнуў з закінутага дома старую этажэрку і прысабечыў. Цяпер жа БТ з гонарам яе паказвае і дадае. Пакінуты гаспадарамі прадмет мэблі адрэстаўравалі і паставілі ў доме палітыка ў Александрыі. Тое, што Лукашенка цягне чужое, прапагандыстаў ні на хвіліну не засмуціла. У медыкаў збіраюць інфармацыю пра сваякоў за мяжой і паездкі ў іншыя краіны. Чытачы паведамілі пра новую практыку ў беларускіх медыцынскіх установах. Супрацоўнікі аддзела кадраў збіраюць персанал і просяць запоўніць анкеты, у якіх сярод іншага пытаюць пра сувязі з замежжам. Медыкаў просяць пазначыць досвед працы ці вучобы ў іншых краінах, а асаблівую увагу ў анкеце надаюць сваякам. Калі нехта з блізкіх працуе ў іншай краіне, то трэба абавязкова напісаць, чым яны там займаюцца, як даўно з'ехалі і як часта прыязджаюць у Беларусь. Таксама просяць паведаміць пра дзяцей, якія вучацца ў замежных ВНУ альбо толькі паступаюць туды. Чытачы падкрэсліваюць, што збор інфармацыі праводзіцца без ціску і што нібыта медыкам не забараняюць ігнараваць анкетаванне. Але яны мяркуюць, што гэта можа адгукнуцца ў той момант, калі прыйдзе час працягваць кантракт. Падобныя практыкі далёка не ноу-хау у цяперашняй Беларусі. Раней стала вядома, што бюджэтнікам з розных сфер параілі не ездзіць у адпачынак у несяброўскія краіны, а таксама пра выклікі на размову тых, чые дзеці паступалі за мяжу. Акрамя таго, амаль ва ўсіх дзяржустановах, у тым ліку медыцынскіх, пасля 20-го года ў намеснікі дырэктараў саджаюць былых ці дзейных КДБшнікаў. Задача такіх намеснікаў простая – кантраляваць градус любові да ўладаў у калектыве і пазбаўляцца ад нелаяльных кадраў. У красавіку Лукашенка даў новаму міністру даручэнне шукаць нафту. Праз месяц ён заявіў пра новае радовішча. Кіраўнік міністэрства прыродных рэсурсаў Сергей Масляк пахваліўся, што ў Акцябрскім раёне Гомельскай вобласці прабурылі новую свідравіну на глыбіню звыш 4 кіламетраў і знайшлі там нафту. Запасы, праўда, там невялікія, толькі 152 тысячы тонн. Для параўнання, такога аб'ёму хопіць толькі прыкладна на 9 дзён працы наваполацкага НПЗ. Але, напэўна, запасы і аб'ёмы рэч
рэч тут другасная, нашмат важней, што чыноўнік хутка адрэагаваў на крытыку Лукашэнкі. Нагадаем, што той, прызначаючы Масляка на пасаду ў канцы красавіка, загадаў яму капаць і шукаць, бо не верыў, што ў беларускіх нетрах нічога не засталося. І, як бачым, міністр доўга чакаць не стаў і вельмі хутка даў вынік. Губазік затрымаў акцёра, які здымаўся ў перадачах Белсата. Кірыла Алахвердзяна вінавацяць у садзейнічанні экстрэмізму, нягледзячы на тое, што ён браў удзел у здымках яшчэ да таго, як канал прызналі экстрэміскім. Алахвердзян вядомы як гулец клуба вясёлых і знаходлівых і ўдзельнік розных гумарыстычных праектаў. На відэа сілавікоў ён кажа, што цяпер працуе машыністам вежавага крана. Таксама стала вядома пра затрыманне выкладчыка БДУ Олега Насаня. У праўладных каналах з'явілася відэа, на якім ён кажа, што быў падпісаны на экстрэміскія каналы і нібыта звяртаўся ў бот праекта «Чорная кніга Беларусі». Пра затрыманага выкладчыка вядома, што ён працуе на механіка-матэматычным факультэце. У 2020 годзе ён падпісваў зварот супрацоўнікаў супраць гвалту, па якім артыкуле затрыманы Олег Насань і што з ім цяпер невядома. Байкерскі фестываль у Полацкім раёне скончыўся трагедыяй. Увечары 1 чэрвеня ратавальнікі атрымалі паведамленне пра тое, што ў рацэ Тараўлянка патануў мужчына. Людзі, якія адпачывалі побач, дасталі яго з вады, але выратаваць не змаглі. Вядома, што загінулы прыехаў на байкерскі фестываль Валхала Фест, які праходзіў на тэрыторыі дзіцячага лагера. Адметна, што Вальхалай у скандынаўскай міфалогіі называюць месца, куды трапляюць загінулыя ў баях вікінгі. У Гомелі загінула студэнтка з Туркменістана. Увечары 2 чэрвеня дзяўчына выпала з акна інтэрната Гомельскага дзяржаўнага універсітэта і загінула. Меркавана, яна здзейсніла самагубства праз даўгі па вучобе. Адміністрацыя навучальнай установы і сілавыя ведамствы пакуль не каментавалі здарэння. Чым, на вашу думку, займаюцца беларускія банкіры? Маршыруюць з дзяржаўным сцягам і спяваюць песню пра Лукашэнку. Крычаўская раёнка апублікавала відэа са спаборніцтваў карпаратыўных каманд грамадзянскай абароны. Чамусьці сярод іншага гэтыя каманды павінны хадзіць маршам, спяваючы ці то савецкія песні, ці то недарэчныя прапагандысцкія хіты. Менавіта гэты працэс у выкананні супрацоўнікаў Беларусбанка вірусіцца ў тык-току. Шагом марш! Жить пришлось нам очень непростой момент, знаковый в истории страны. Але такі прагіб банкіраў не забяспечыў ім перамогі. Першымі ў конкурсе так званых сандружын сталі супрацоўнікі райвыканкама, якія маршыравалі ў савецкіх гімнасцёрках і з пілоткамі на галовах. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.